Сённяшні эфірны час дазваляе звярнуцца да яшчэ аднаго запісу. Яго трансляцыю прымяркоўваем 90-годдзю з дня нараджэння пісьменніка Уладзіміра Караткевіча. Вашай увазе, шаноўныя, кампазіцыя паводле вершаў класіка, якую стваральнікі назвалі «На Беларусі Бог жыве». Рэжысёр запісу Валянціна Кірнажыцкая, рэдактар Галіна Шаблінская, гукарэжысёр Кірыл Маскаленка. Чытае акцёр Аляксандр Уладамірскі. Цягнікі заспявалі, заплакалі, дым змяшалі з парай лагчын. Па мастах над вадою аттакалі, іскры кінулі ў зорную сінь. Дні нядаўнія, ясныя, любыя, гарадоў старажытных спакой. Кураслеп на лугах Багалюбава, белы храм над Нерлю ракой. Ці здалося мне, ці прыснілася, што ў вясеннія гэтыя дні ў вачах тваіх, шэрых і мілых, больш было да мяне цеплыні. Адшумела дзікімі злакамі, абляцела пялёсткамі сна, адцвіла барвянымі макамі на паўночных лугах вясна. Дзе ты зараз? Добрая, цёплая, як прамень святла на траве. Над духмянымі ў полі каноплямі цень ад хмары самотнай плыве, ледзь паспеўшы сустрэцца і зведацца, лапай, вочы прыкрыўшы ў журбе, пад алмазнай вялікай мядзведзіцай спіць туга мая па табе. У сялянскіх крывулях хатах зноў сушылі кару. Знову конік пузаты месіць нагамі бруд. У доктарскай шапцы дзіўнай, адзінай на гэтай зямлі, коннік мокне пад ліўнем, што зноў як сіта паліў. Выгнанне, выгнанне, выгнанне. Па волі зямных багоў спалілі браты хрысціяне кнігі пра Бога свайго. З адчаем упартым, пахмурным людзі ў жорсткіх баях за цемру сваю і дурасць знішчаюць друзі свая. Зрабілі Сіная малпоўню і не хочуць бачыць яны, што справу іхнюю кроўную хаўтурна адплачуць званы. Яны не даждуць, што з кары на зямлю сваю пракляне. Страціў не я Афіны, хутчэй Афіны мяне. І горш за пакуты крывавыя, што будуць думаць рабы, нібыта ў шчасці і славе. Я разам з моцнымі быў. У той дзень зямля святло і празарэнне дала яму. Ён спаў між райскіх дрэў, не зведаўшы яшчэ грэхападзення, як кветка, як алень, як зоркі спеў. Травою пахнулі яго далоні, бег цень ад дрэва дабрыні і зла, а побач верылі дрымотна коні ў вечны свет без бойняў і сядла. І сніў Адам. Камета ўстала ў небе барвяным страшным зракам, і тады крывёю Пачала сачыцца глеба, і згінулі эдэмскія сады, і пакаціўся ён бяздольны, голы, як пералёт адсохлы на карню, насустрач болю і насустрач волі, насустрач злу і сернаму агню. І сніў Адам, зямля ў глыбінным лоне няволю нараджае для жывых, дрымотныя даверлівыя коні ў бяздоннай захлынаюцца крыві. І сніў Адам, да светлых зор сусвету імчыць, як лямант, шматвяковы жах, кроў Іліяды, попел плошчы кветак, рагнеды плач і Хірасімы прах. І дыбіцца шалёны свет гарою над цалаванай брызам і вадой, карункавай ад сонца і прыбою блакітнаю каралавай градой. Туды-сюды, туды-сюды, над прыскам, над цішынёй дрыжачай быструна, бязгучная гайдаецца калыска, як паміж небам і зямлёй труна. І плакаў ён, хаця ў праменнях сініх эдэмская купалася зямля, бо лепш у самым чэраве загінуць, чым падарыць нашчадкам гэткі шлях, на што жыве і ў дыме гіне вулей, на што стагоддзі беспрасветных мук. І Ева падышла і працягнула далоні сонных і пяшчотных рук. І ён з трывогай, з радасцю няпэўнай і з мужнасцю суровай, як праклён, прынік да іх у страсці горкай, гнеўнай, бо ён любіў, бо добра помніў сон. Сонца паліць над шатамі парку. У вочы людзям дзідамі б'е. Людзі кветкі нясуць на карках пчол назойлівых думы свае. Кветкі сінія, вогненна-чорныя, хмель хістаецца ўгору і ўніз. Ружы алай нешта гаворыць самаўпэўнена, тонкі нарцыс. Сярод гэтага кветніка п'янага, мо было ўжо такое калісь, ты праходзіш адна ля фантана, найпрасцейшая кветка зямлі. Нібы ціхая сумная музыка, ты праходзіш з пакорай сваёй. Адуванчык на ярасным лузе, кветка з жоўтаю галавой, і з фантана, раскрыліўшы крылы, праз вясёлак халодны звон усімі рэшткамі бронзавай сілы лебедзь рвецца, табе наўздагон марна рвецца, бо ў звоне іграе у мільёнах вясёлкавых слёз хлопчык лебедзю шыю сціскае, як адвечны няўмольны лёс. І гляджу я змрочна на тое, як абернуты ў шумнай вадзе цень Міцкевіча надо мною лебядзіную песню вядзе. І я прыйшоў калісьці паўз цябе. Паўзвусны смелы і рук прынаднасць, і змрок вачэй глыбокіх, як сусвет. На дне тваіх вачэй блішчэлі зоры далёка так, што цэлага жыцця мне не хапіла б даляцець да іх. Не паляцеў. І гэта так было, як быццам качаня не захацела агідная да лебедзя ляцець. О, лебедзь мой, які я быў дурны, якой дарогай сноўдаўся па свеце, каму сябе аддаў і раздарыў. Начамі сон бяжыць вачэй халодных, начамі змрок, холодны ветер свішча, каб разбудзіць змярцвелыя дубы. Крывавыя пупышкі вінаграда прыціхлі і чакаюць цёплых дзён, а ты ляжыш, і трапятанне вей, бяссоннае, як трапятанне крыл. І сёння я ўначы цябе ўспомніў. Ты крочыла па вуліцы вясенняй, трымаючы ў руках шалёны бэз, вільготны бэз, букет вялікіх гронаў. І сонца ў люстрах дажджавых ляжала пад кожным крокам дарагім тваім, а вочы два глыбокія сусветы. Паўзверх вільготных і пахучых гронаў з пяшчотаю глядзелі на мяне. Я зразумеў, яны ж мяне вучылі калісьці нездрадліваму каханню, каханню маладому, на якое не зменіш вопыт схаладнелых год, ім нельга здрадзіць, і забыць іх нельга, як нельга з сэрца выкінуць пяшчоту і подла здрадзіць бэзу і сабе. Якая раніца ляжыць над светам, які разліў да гарызонта сінь, і ветразі зялёных вербалозаў на сініх водах зараз страпянуцца, напоўняцца і ў рэкі паплывуць. Ты, што мяне чакаць даўно забыла, дапамагла мне, успомніла, прыйшла. Будь блаславёна доўгае жыццё, яшчэ не скончанае ў добрым свеце. Усё будзе, толькі гронаў тых не будзе. Цябе не будзе і тваіх вачэй, а можа? Глянь, як свет вакол чакае, святла і цеплыні даўно забытых. Чакае дуб з карэлы на пагорку, чакаюць хаты сонечных праменняў, чакаюць вішні белых пакрывалаў. Душа чакае крыл. І на адхонах вось-вось, здаецца, расквітнее бэз. Над пушчаю ветер гудзе бы ў бядзе, і хмары імкнуцца рыссю. Бязлітасны чорны вораг ідзе. Бывай, о, бывай, Марыся, тут нельга больш. У адказ на крык савіны рогат лунае, і душаць мову, і рэжуць язык, і шкаляроў разганяюць. І нават апоўдні на гонях туман з адчаю, хаця задавіся, і сіл няма, і вояў няма. І здрадзіла панства Марыся. Куды ж вы ідзеце з лязом па лязу? Ноч, месяц і той змарыўся, мы пойдзем у пушчу, у густую лазу, разбойнікі пойдзем, Марыся. Якая у вас сіла пад ветрам дым? Князь першы і той скарыўся. Здабудзем волю. Пакажам ім, ці косці складзём. Марыся. А што, калі ён не здыме нагі, зніў, што зараз толькі чапае, тады мы спалім свае ачагі, калыскі свае пашчапаем. О муж мой мілы, святы, залаты, о бацька мой, праўдай абраны, куды ж мне ісці, як загінеш ты? У пушчу з сякераю, Яне. А што як абодва? І ўсё без змен, маліся ці не маліся. Ну што ж, браць табе тады цэп ці бязмен і ў пушчу ісці, Марыся. І месяц між хмар, як адчаю знак, і страшнае ў свеце світанне, крывавы ўсход. І канчаецца так балада пра развітанне. На Беларусі Бог жыве, так кажа мой просты народ. Тую праўду сцвярджае раса ў траве і адвечны зор карагод. Тую праўду сцвярджае упартасць хваль і продкаў запавет, і мовы залатая сталь, і нашых дум сусвет. Тую праўду сцвярджае ўсё зноў і зноў, усім лёсам, няхай спакваля, у хмарах дубоў, у вясёлках агнёў, купальская наша зямля. І няхай давядзе мне іншая кроў, што брашу, як сабачы сын, а няма нідзе вярнейшых сяброў і прыгажэйшых жанчын. Гэта край раскрытых душ і дзвярэй. Гэты край твой дом і сабор. У нас 20 з лішнім тысяч рэк, 11 тысяч азёр, нам ёсць што піць, з-пад мостка ўліць, чым палі свае акрапіць, а як давядзе, то ёсць нам дзе і ворага ўтапіць. І тая памяць жыве не ў царкве, а ў кожнай жыве галаве. На Беларусі Бог жыве, і хай сабе жыве. А калі ён шле на нас кару і гнеў, ну што ж, мы з ім свае у вяршыні самых гонкіх дрэў. Маланка з неба б'е, у вяршыні маленькіх і ніцых дрэў маланка ніколі не б'е. І пра тое кожны пяе салавей росным кветкам у роднай траве. На Беларусі Бог жыве, і няхай да веку жыве. На канале «Культура» гучала кампазіцыя «На Беларусі Бог жыве» паводле вершаў Уладзіміра Караткевіча. Выканаўца Аляксандр Уладамірскі. Год запісу 1995. Сябры, эфір праграмы «Радыётэатр лепшае» завяршаецца. Дзякуем за ўвагу і няхай выхадныя пройдуць спакойна, гарманічна і цікава. І да сустрэчы ў эфіры.